У вёсцы Малая Каўпеніца каля 700 жыхароў. Нягледзячы на блізкасць да горада, якасць вады тут пакідае жадаць лепшага. Сяляне неаднаразова скардзіліся ў адпаведныя службы. У выніку вёску ўключылі ў дзяржаўную праграму «Камфортнае жыллё і спрыяльнае асяроддзе». І сёлета тут пачалі будаваць станцыю абезжалезвання. Очень долгие годы жители деревни мучаются с тем, что от избытка железа неудобно стирать, неудобно готовить, потому что вода рыжая. И сегодня, конечно, это очень прекрасно, что у нас строится станция обезжелезивания. Только одно пожелание, чтобы она не выходила из строя, чтобы она работала. На будаўніцтва станцыі раён выдаткаваў каля 70 тысяч рублёў. Аб'ект ужо амаль завершаны. Зараз вядуцца пусканаладачныя работы. Сама станция состоит из двух фильтров, которые с помощью их происходит удаление железа. После этого вода поступает уже на фильтр умягчения воды, то есть для удаления жесткости с помощью соляного раствора там происходят реакции. Вот. И далее она поступает уже на установку ультрафиолета, где происходит обеззараживание ее, ну и это снижение марганца. Далее у нас она поступает на водонапорную башню, которая будет непосредственно уже осуществлять подачу воды населению. Перад будаўніцтвам станцыі колькасць жалеза ў вадзе тут складала 2 міліграма на кубічны дэцыметр. У той час, калі паводле санпіна гэты паказчык не павінен перавышаць 0,3 міліграма. Будаўніцтва станцыі дапаможа кардынальна змяніць сітуацыю. На 16-20 год вообще в планах района у нас есть в перспективе строительство станции обезжелезывания ГП «Городище». Ориентировочная стоимость выделенных денег составляет 200 тысяч белорусских рублей. Также деревня Столовичи, ориентировочная стоимость 150 тысяч белорусских рублей. И в поселке Мирный освоение денег ориентировочно 200 тысяч белорусских рублей. В поселке Мирный планируется построить станцию обезжелезывания, водонапорную башню и артезианскую скважину. Якасць пітной вады – адзін з асноўных крытэрыяў якасці жыцця ўвогуле. На 1 студзеня гэтага года якаснай пітной вадой былі забяспечаны 90,5% спажыўцоў Брэсцкай вобласці. У адпаведнасці з дзяржпраграмай «Камфортнае жыллё і спрыяльнае асяроддзе» да 2020 года гэты паказчык павінен быць даведзены да 100%. Сёлета ў вобласці запланавана будаўніцтва і рэканструкцыя 29 аб'ектаў водаправодна-каналізацыйнай гаспадаркі, у тым ліку 4 станцыі абезжалезвання. Алена Ракуць, Людмила Салтана, Миколай Руцкий, телерадиокомпания «Брест».